Ляснічы сказаў, што трэба перабірацца. І вось у гэтым урыўку і адначасна паказваецца бяда людзей, якія не валодаюць сваёй зямлёй, вымушаны апрацоўваць чужую. І адначасна гэта з гумарам паказваецца, як это праяўляецца праз асобу селяніна, асобу чалавека. І так, пасля слоў ляснічага Міхал кажа: «Скажи, панок, на літасць Бога, за што ты нас перамяшчаеш?» Ляснічы строга пазірае: «Мне чалавек там добры трэба, а не гультай, які не згрэба. Такі ляснік, як ты, который не будзе спаць п'яны ў разоры. Парэчы, месца неблагое, і поле там не так пустое. Хоць менш яго, затое паша, дык будзе хлеб табе і каша. Пакуль я жыў, і ты не згінеш, свае сям'і, нябось, не кінеш. Куды ты дзенешся? Трымайся, жыві і з Богам развівайся». Пайшоў Міхал нашу задуме, а па дарозе к цётцы Хруме ён трапіў з гора выпіць чарку, каб галаве яго на карку было лягчэй крыху трымацца. І што за страх перабірацца? Міхал дарогай разважае. Мяне ляснічы паважае. А месца, праўда, не ліхое. І гэй ты, наша жыццё злое. Міхась у лесе песню цягне. Зайсці скарэй дадому прагне, навінай важнай падзяліцца. Ідзе ён смела, не баіцца праборкі дома за гарэлку. Вяліка важнасць, што кватэрку ён з гора гэтак перакінуў. Міхал зайшоў не зразу ў хату. Каля хлява перш затрымаўся і на свінню так углядаўся, як бы за гэта браў ён плату. Ад хлевушка ў гумно заходзіць, з Антосем гутарку заводзіць, а ўжо адтуль раўней як можна, ідзе да хаты асцярожна. Але як бацька не стараўся, а ўсё ж ён легенька хістаўся. А каб прымусіць і паверыць, што ён гарэлкі і не нюхаў, у садок зайшоў і пчол паслухаў. А ў сенях стаў сабаку перыць, што ўночы кепска дом пільнуе, што мала брэша, кепска чуе. Зайцоў не гоніць і не ловіць, і толькі знае і наровіць, каб як у хату зачасацца. А ліха матары табе, а дурань воўкче твоё мясо. На двор брахаць, стары дурніца, гаршчэчнік, чортава ты пыца. І як сабаку накрычаўшы, тады ўжо стрэльбу з плеч знімае і на сцяну яе чапляе. І ў хату ходзіць торбу зняўшы, садзіцца там, гаворыць мала, каб жонка зразу не пазнала, бо толькі скажа адно слова, прапала хітрасць і гатова. І дзе ты гэтак налупіўся? Каб ты смалы ўжо напіўся. Ото натура! Жонка лае, а ён смяецца, не шманае. Няма табе граху ні посту, хоць у палонку кідай з мосту. А ў пост скажы, сварыцца можна, калі ты гэткая набожна? Міхал у жонкі запытаўся, або я п'яны, ці валяўся. А не крычы ты і не лайся, лепш у дарогу ты збірайся.
Куди в дорогу, що ти кажеш? Пропів свій розум? Чи що врешті? З тривогою жонка вже питає. І тон сердитий свой міняє. Бо її голосі Михася одразу правда почулася. І діти ближе сіли к тату. Якраз зайшов і дядько в хату. Так так, Антось, переїжджаємо. Апошній час тут доживаємо. Так вот, гэты твор «Новая земля», ён быў настолькі папулярны у народзе, сярод моладзі, тады, калі я вучыўся. Мы збіраліся ў 8 класе асобна ў хаце, дзеці, і чыталі голас гэты твор «Новая земля». Скажем, на канцы Віленскай вуліцы была такая хата, там жыў дзядзька Матыль з Матыліхай. Вось, іх было пара сыноў. І вот мы збіраліся в этой хате, читаем это дядька у Вільне. Дядька Матыль за шафой ляжыць на ложку, тетка Матыліха кураць піпку, а мы читаем дядька у Вільне, они там рагочуць. Ведаеце, это вот такая картина, яна назіралася. Это вот тыя часы, 50-е гады, 60-е, потым ужо пайшлі другія інтарэсы. Але вот гэтая новая земля, гэта сапраўды была як народны твор. Вучылі ў школе, ведалі ўсе. І вельмі любілі. Так вот, пра дзядзьку ў Вільні я тут прачытаю, трошкі скарочана, бо гэта вельмі шмат і вельмі дасціпна напісана, і вельмі гумарыстычна з веданнем характара беларуса. Дзядзька паехаў у Вільню, у земельны банк наконт прыдбання зямлі. Першы раз у горадзе. Яшчэ ніколі дзядзька з роду не бачыў гэтулькі народу. Ідзе наш дзядзька і баіцца, каб часам як не памыліцца і не ступіць каму на ногі, і каб не збіць каго з дарогі. А боты, падлы, відочна не так, як людзі ідуць нарочна. На ўвесь вакзал грымяць насамі, як конь на току капытамі. Дзівіўся дзядзька тут нямала, ідучы тунелем да вакзала, як хітра мудра збудавана, як чыста, хораша прыбрана, а колькі вулачак і ходаў, палітурованых усходаў, там у гары над галавой ідуць вагоны чарадою. О, хітры свет на штукі здаўся! Як выйшаў дзядзька наш з вакзала, яму аж моташна неяк стала. Такое пекла, шум страшэнны, застой паветра і дух дрэнны. Народ таўчэцца каля конкі, па бруку б'юць падковы звонка, грымяць павозкі, буды, колы, аж проста глушаць балаголы. І гэта процьма ўсякіх зыкаў зліліся ў гул адзін вялікі, дзе з непрывычкі вуху цяжка, дзе б'юць па сэрцы яны важка, снуе народ, як на пажары, пад ім аж гнуцца тратуары. І дзядзька з гэтым людам зліўся, як зерня ў зернях загубіўся. Ідзе так дзядзька і па бруку, адзін за 10 робіць груку. А дзе ж той банк, карціць пытанне? Так правандруеш да змяркання, і сам туды не пападзеш, і толькі дзень дарма змарнуеш. Ды дзядзьку страшна прыступіцца. Спытаць людзей ён тут баіцца, бо ўсе такія надзіманы, і хоць бы твар адзін рахманы, або свой брат, мужик, трудяга, нідзе не свеціцца сярмяга. І дзядзька наш стаў прыглядацца, і каб дарогі запытацца. Тут дзядзька кроку падбаўляе і пана сцежкай наганяе. Ступіў яшчэ ён колькі крокаў, да пана коціцца ён бокам, а пан не бачыць ці не хоча глядзець, як дзядзька наш клапоча, у ім патрэбу дужа мае,
Іде і палачкой махає. Тут дядька трошки притулівся, рукою пана докранувся. Скажи, паночку, як далеко земельний банк? Пан кинув вока на дядьку, скрива так і строго. Спитає б тим городового. Сказав, і кроку пан прибавив, якби питанням об не славив його наш дядька пред панами, пред тими ось капелюшами. Ото завів, настроїв лижі, якби чертяка той від крижа, а той собі сам усміхався. На всі баки тут озирався, якби хотів сказати, глядите, яка цаца зяя ў смеці. Памалу стаў ён разглядацца. Што, няма чаго баяцца. Ідзе вальней, глядзіць смялей. На сэрцы стала весялей. І трохі карт ён падымае, на крамах вывескі чытае. Недарма ж дядька быў у школе, навуку ведаў ён даволі. Ды перабраў тут дядька меру. На слупу збіўся на халеру. І так ападло штурхануўся, што свет яму перавярнуўся. На брук зляцеў ён з тратуару, перакруціўся разоў пару. І так у брук, бядак, угасіў, траха манерку не расквасіў. Дядька барзенька схапіўся, знячаўку ён ашаламеўся, як той шчупак, папаўшы ў нерад, не знае ён, дзе зад, дзе перад. Бадай цябе агні спалілі, а гэта ж во, слупоў набілі. На які чорт слупоў набілі, гаворыць дзядзька сам з сабою, пыл аббіваючы рукою. І тут ён толькі азірнуўся, глядзіць, у кут глухі уткнуўся. Сцяна пред ім, і сцены збоку. Перот не ступіш ані кроку, прапала вуліца. Ды годзе. Таўчэцца дзядзька, як у бродзе. Той сон прыціснуты плытамі, што ў бухце век жыў пад карчамі. Бадай ты спрах, а дзе ж дарога? На гвалт крычы гарадавога. Куды нялёгкая загнала, аж проста дзядзьку страшна стала. І з перавулачка глухога ідзе шукаць гарадавога. Ідзе і горад праклінае. Падшыбала злосць яго такая, што каб прымеў бы, узяў саломы, ды падпаліў бы ўсе харомы, бо ўсе дарогі загрузілі, свет яму зачынілі. Мінут праз колькі з перавулка на свет ён выбіўся, дзе гулка нясліся зноў страшэнна зыкі, дзе горад гуў многаязыкі. Цяпер наш дзядзька не чытае, а больш пад ногі паглядае. Ды кіне вока, ці не блісне жаданы шнур, ды далей цісне. Шукае дзядзька наш як Бога, в людской галдзе гарадавога. А вось і ён, стаіць плячысты, і погляд кідае празрысты, стаіць, як той пастух над статкам, і наглядае за парадкам. Ну, тое ж горад і губерня. Тут з тратуара дзядзька верня, ідзе за брыль здалёк бярэцца, дзень добры кажа, як вядзецца. Яшчэ крок бліжай падступае, аладку шапку падымае. Скажыце, як мне ў банк папасці? Мне па зямельнай трэба часці. А вось як пойдзеш, чалавеча, таму касцёлу насустрэчу, там будзе вуліца направа. Пачаў казаць служака бравы. Ты правай вуліцы трымайся, а там другога запытайся. І скора банк той будзе блізка. Скланіўся дзядзька яму нізка, бо надта ж добрым паказаўся. І так ён дзядзьку спадабаўся, што калі будзе ўсё шчасліва, то вып'е з ім ён пару піва і з'есць ім разам кавал сала.
І весялей зноў дзядзьку стала. Зрабіўшы 2-3 павароты, людзей спытаўшы раз мол соты, спыніўся дзядзька перад банкам. А што ў банку было, это целая сага. Но это трэба чытаць.